Я не думаю, што нацыянальная ідэя і яе прысутнасць яна стане выратаваннем для Беларусі. Беларуси как таковой нет. Да? А вы ее дипломат. Тое, што мы называем Беларусю, гэта унікальная з'ява ў свеце са сваёй правасуб'ектнасцю, дарэчы, якая прызнаная ўсімі краінамі. Очень хороший дипломатичный ответ. Я ничего не понял, и там ничего не прозвучало. Это классно. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем фармуляваць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, які адмыслова для запісу нашай праграмы прыляцеў з ЗША, Валерый Кавалеўскі. Валерый Кавалеўскі былы беларускі дыпламат, які зараз працуе ў ЗША, у арганізацыі, імя якой мы нават не будзем называць. Ад грэха падалі, як кажуць, але не палохайцеся, гэта не ЦРУ. Хаця было б, конечно, прикольно. Тым не менш, добрый дзень, спадар Валеры. Добрый дзень, Зміцер, добрый дзень, Максим. Я на такой жартаўлівай ноце пачаў, але тым не менш сур'ёзная такая тэма, нацыянальная ідэя, не абы што. Скажите, а вот вы калі-небудзь хаця б задумываліся ўвогуле, так, было там што-нибудь там селі, там кубачак кавы, там ці там кілішачак каньяку поставілі і думалі, а давай-ка мы з табой, Валерый, падумаем пра беларускую нацыянальную ідэю. Вот было калі-небудзь такое ці не? Такое было. І насамрэч, менавіта ваша перадача так паставіла пытанне, што яна прымушае задумвацца. Вы запрашаеце розных суразмоўцаў, вы задаеце цікавыя пытанні, і вы атрымліваеце розныя адказы. Таму была нагода задумацца пра то, як бы я адказаў на такое пытанне. Ну, як вы адкажаце на гэта пытанне, мы крыху пазней, тым не менш. Вот на вашу думку, а яна ўвогуле нам патрэбная гэта нацыянальная ідэя? Таму што шмат хто кажа, што ну вот паглядзіце, маўляў, там якая нацыянальная ідэя там у немцаў, там ці ў французаў сёння. Ну, можа, там 200 гадоў таму і была, а зараз глобалізацыя і гэтак далей. Можа, і беларусам вот, ну, навошта яна? Я не думаю, што нацыянальная ідэя і яе прысутнасць яна стане выратаваннем для Беларусі. Гэта можа быць адным з фактараў таго, што дапаможа Беларусі знайсці сябе, знайсці свой голас, знайсці сваё месца ў свеце. Але тым не менш, варта рухацца ў тым кірунку, менавіта гэты дыялог, ён можа дапамагчы знайсці нейкія адказы на важныя пытанні. На ваш погляд, вот все ж таки, ну, то есть, вот як вы сабе фармулюеце не беларускую нацыянальную ідэю, а ввогуле, вот нам пишуць часам, вот вы говорите про нацыянальную ідэю. А што гэта ўвогуле вот такое? Можна, конечно, почитать Википедию, там шмат написано, там фармулёвак і гэтак далей. А для вас вот нацыянальная ідэя гэта што? Бадай што тое, што аб'ядноўвае людзей, якія завуць сябе беларусамі, якія лічаць сябе беларусамі. Гэта тое, што прапісана ў нашым ДНК, то, што з'яўляецца неад'емнай часткай нашага мыслення, нашай псіхалогіі. Тое, што дакладней так, зараз вы жывіце ў ЗША, хоць па-ранейшаму і маеце беларускае грамадзянства, беларускі пашпарт, але вот думаць пра нейкую там ідэю беларускую, не беларускую, нацыянальную, не нацыянальную у ЗША прасцей? Ну, я думаю, што ў пэўным сэнсе гэта можа даваць пэўныя перавагі, таму што ты знаходзішся па-за гэтым асяроддзем, якое часам зашумленае нейкімі фактарамі, нейкімі эмоцыямі, складанымі эмоцыямі, і можа мы там хтосьці нам падабаецца больш, хтосьці менш, з палітыкаў, грамадзянскіх актывістаў. А там у Злучаных Штатах ты маеш магчымасць, увогуле за мяжой, маеш магчымасць паглядзець на гэтую карціну трохі збоку, паглядзець на сябе, як ты сябе паводзіш па-за межамі краіны, і на то, як людзі сябе паводзяць. А калі параўноўваць, напрыклад, з паводзінамі журналістаў, грамадскіх дзеячаў, палітыкаў у іншых краінах. І таму я думаю, што пэўныя перавагі ў гэтым ёсць, хаця это, конечно, не абсолютно. Слушайте, вот перед тем, как передачи готовиться, я посмотрел кратко вот вашу биографию. Вы какое-то время работали дипломатом. Вот. И вот быть дипломатом Беларуси. Вот здесь есть большая... Вот есть прекрасный Акудович, и он говорит, что белорусов нет.
Да, вот Кадовый время от времени там, в порыве очередной экзальтации восклицает: «Меня нема». Да, «Меня нет», как белоруса. Ну и Беларуси как таковой нет. Да, а вы ее дипломат. Вот вы не чувствовали, что вот как бы вы дипломат того, чего нет, или того, что еще не случилось, или того, что вот должно произойти, но вот пока еще вот пустое место? Не было такого ощущения? Вот, допустим, когда приезжает дипломат Франции, там все понятно. Дипломат Франции, история Франции, все понятно. А вот приезжаете, вы дипломат Беларуси, а это дипломат чего? Вот откуда это все? Ну, па-першае, удакладненне, што я ўсё ж такі былы дыпламат, настойваў на тым, што я менавіта былы дыпламат. Я упэўнены ў тым, што беларускія дыпламаты прадстаўляюць штосьці вельмі рэальнае. Что? Вот что представляет белорусская краіна? Гэта людзі, гэта набор традыцый, нейкіх культурных кодаў, нейкіх каштоўнасцяў. Той гісторыі, якая адбывалася на гэтай тэрыторыі, якая аб'яднала ўсіх людзей разам, менавіта на гэтай зямлі. А тое, што робіць нас такімі складанымі, такімі незразумелымі для саміх сябе часам. Вось. Тое, што мы называем Беларусю, гэта унікальная з'ява ў свеце са сваёй правасуб'ектнасцю, дарэчы, якая прызнаная ўсімі краінамі. Таму так, безумоўна, беларускія дыпламаты прадстаўляюць вельмі рэальная суб'екта. Очень хороший дипломатичный ответ. Я ничего не понял, и там ничего не прозвучало. Это классно. Добре, тады, знаешь, я паспрабую справакабаць спадара Валера. Я думаю, што ён як дыпламат все ж таки паспрабуе ухіліцца, але можа нервы здадуць, все ж таки ён нам нешта выдасць. Скажите, а чаму вы так дрэнна працавалі? Чаму да гэтага часу, вот уже 25 гадоў больш, шмат дзе даводзіцца, прыехаўшы в іншую краіну, казаць Беларусь, и пытаются: а это где? И это Россия, это Польша. Не Россия, не Польша, мы вот тут вот. Да? Ну ладно. Так а чым беларускія дыпламаты займаліся ўвесь гэты час? Я абсолютно пакажуся на правакацыю не павядуся. Сапраўды працавалі недастаткова. Калі б нас ведалі паўсюдна і ўсе, мы маглі б сказаць: мы сваю справу добра зрабілі і цяпер нас ведаюць паўсюль. Гэта насамрэч не так на сённяшні дзень. Хаця некалькі тыдняў таму я быў у Судане. І да каго б я не звяртаўся ў Судане, з кім бы я не размаўляў, усе добра ведаюць, дзе Беларусь знаходзіцца. Я разумею, што фон для гэтых адносінаў і для разумення суданцаў, ведання суданцаў пра Беларусь, ён вельмі адмысловы. Гэта адносіны Лукашэнкі і іх уласнага дыктатара, якого, дарэчы, толькі што зрынулі. Але тым не менш, нягледзячы на тое, што дыктатара зрынулі, суданцы, шараговыя абывацелі, добра ведаюць, што такое Беларусь, і насамрэч цэняць гэтыя адносіны з Беларусю. Але гэта выключэнне. Насамрэч па ўсім свеце можна заехаць у Францыю, можна заехаць у Германію, а часам мне здаецца, што і ў Польшчы не вельмі добра разумее, што такое Беларусь, а Беларусь насамрэч яна незалежная, суверэнная краіна. Гэта праблема. Это тое, што сапраўды належыць дзяржаве. Гэта функцыя інфармавання міжнароднай грамадскасці пра тое, што Беларусь існуе. І што такое Беларусь? Шмат чаго трэба зрабіць. Я магу сказаць, што, мне здаецца, апошнімі гадамі якраз такі Міністэрства замежных спраў робіць лепшую працу у тым, каб інфармаваць, каб раскрываць нейкую інфармацыю такую вельмі дасціпную, вельмі зразумелую пра Беларусь. Не ўсё робіцца у такой складанай справе хутка і проста, але тым не менш яны рухаюцца ў правільным кірунку. Можа быць крыху по-іншаму. Вот Максим прыгадаў, скажем, там французскіх дыпламатаў, якія вот прыязджаюць і все разумеюць: вот это Францыя, вот там где-то там за імі стаіць Наполеон, где-то там вот Бастилія, где-то там яшчэ там Людовік там 14 і гэтак далей. Ім ёсць што чым пахваліцца. Вот гісторыя, карані, традыцыі, гэтак далей, французскі сыр і гэтак все такое. А можа нам няма чым хваліцца, няма што прыгадваць? Вот вы зараз сказалі пра гісторыю, традыцыю, код. А можа гэтага нічога няма на самой справе? Нам ёсць што сказаць. І беларускія дыпламаты, я ў тым у свой час таксама расказваў шмат пра Беларусь, пачынаючы з тых часоў. Что вы рассказываете? Великое княжество Литовское. Секунду. Вот, извините, я перебиваю. Так. Вот давайте. Обычный светский разговор между вами, допустим, дипломатами, вы сказали Судана, Судан, хорошо, иранскими дипломатами. Вот вы иранские дипломаты.
не знаю, где вы там встречаетесь, кофе там, вот, и вас как бы вот в рамках такого светского разговора вы должны рассказать какой-нибудь анекдот, историю, что-то вот, чтобы запомнилось. Вот. И про что вы рассказываете? Или рассказывают вообще, или рассказали бы. Вот какая история? Я бадай... адначасова і про Анекдот, как- Беларусь это стало Да, нешта да. зразумела. Ну, то есть, как бы суданцы рассказывают, вот скакали мы там на верблюдах, там, вот, зачем там, за сайгаками пустынными там, и вот было нам хорошо, это и есть Судан. Ну, как бы в порядке бреда. А вот вы чего расскажете? Ну, гэта цікавы іспыт, як лічыць для студэнтаў факультэта міжнародных адносін, што вы будете расказваць прадстаўніку такой Да-да, дзяржавы. служба протокола. Да, вот. Што я не думаю, што это для пратакола, гэта для ўжо рэальных такіх супрацоўнікаў, якія працуюць над практычнымі пытаннямі. Я думаю, што іранскаму дыпламату я расказаў пра то, як я ў інтэрнаце жыў побач з іранцамі, які былі класнымі хлопцамі, з якімі мне было вельмі цікава сябраваць, які мы былі разам, мы жылі добра. Я пасля перайшоў з гэтага, з вельмі проста, вельмі жыццёвае пытанне, з вельмі такой персанальнай прывязкі да Ірана. Я перайшоў бы да нейкіх пытанняў больш агульнага кшталту. Ну, просто расскажите какой-нибудь анекдот про Беларусь. Вот, допустим... Добра, вот як з гэтага вот пытання пра інтэрнат побач з іранцамі, як перайсці да гэта да Вялікага княства Літоўскага, да культурнага беларускага кода, ці там да расказаць пра нацыянальныя традыцыі. Вот мы все начутыя пра нейкія там традыцыі усходнія там того ж там Ірана ці яшчэ там каго-нибудь там пра 1001 ноч мы дакладна ўсе ведаем. А вот як перайсці? Вот вы добра так па-дыпламатычну, зразумела, кубак кавы, вот я там жыў з іранцамі, а я з кітайцамі, якія там селёдку смажылі там ці яшчэ што-нибудь, а далей? Ну там история. Вот мой дед там, проживая в деревне. Зноў жа, ёсць персанальныя історыі, якія можна расказаць, Ну, якія можна выкарыстаць Так вы зачэпку нейкую, да. Пасля б я сказаў бы, зрабімо, можа, які-небудзь камплімент іранскаму дыпламату і расказаў бы пра важнасць іранскай цывілізацыі. І у гэты момант я б яму нагадаў пра тое, ці, можа, я б яму упершыню сказаў бы пра тое, што насамрэч беларуская цывілізацыя таксама даволі старажытная, і што ёсць свае карані, і які ў яе былі адметнасці, у чым яна была першай у сваім рэгіёне, у чым яна была знакамітай, у чым яна была самая лепшая сярод сваіх суседзяў. Вот пример. Вот, расскажите историю. Ну, вот вы, вот, Я не могу... Ну, гэта будзе вельмі тэарэтычна. Гэта будзе... Я буду зараз прыдумляць на хаду. Хорошо, придумайте на ходу. Так, Это и есть будет национальная идея. То есть мы тогда поймем, от имени чего они обращаются к другим дипломатам. Думаю, што такі адказ, ён вельмі адрозніваўся. Калі б я, напрыклад, размаўляў з амерыканскімі дыпламатамі, ці з ізраільскімі дыпламатамі, іранскімі, ці Выберите паўднёваафрыканскімі. какого-нибудь. Гэта заўсёды свой падыход, свая гісторыя. Хорошо, давайте поиграем. Я посол Монголии. Я монгол. Ну вот это все. И вот мы с вами общаемся. Вот расскажите мне, пожалуйста, историю про Беларусь, чтобы я, монгол, понял, что такое Беларусь. Вот. Я думаю, што три строчки. у выпадку з мангольцамі заўсёды перш за ўсё трэба зрабіць прадстаўленне самого сябе. Чалавека распалажыць да сябе, каб вам было цікава. Вы хороший дипломат. Каб вас добра ўспрымалі тое, што вы гаворыце. Насамрэч з мангольскім амбасадарам я размаўляю пра рускую мову, таму што это то, што нас аб'ядноўвае. Я б, можа, не казаў бы яму пра манголя-татарскае іга, але я б яму нагадаў пра тое, што яны хутчэй за ўсё, мангольскі амбасадар будзе добра размаўляць па-руску. І мы маглі б абмеркаваць пытанні, якія нас звязваюць. Тое, што мы разумеем з абодвух бакоў. Хорошо, вельмі розныя. Я вас спрашиваю, извините, все время перебиваю, но время просто ограничено. Я вас как монгол спрашиваю. Так, значит, вы говорите по-русски. Вы русский? Я монгол. Но мне на лице написано, что я не русский. Хотя я разговариваю по-русски, может быть, лучше, чем вы. Да? Что у вас отличает от русских? Вот вы мне сказали про русский язык, да? Ты выглядишь как русский, ты говоришь на русском языке как русские, ты одеваешься как русский, ты приехал откуда-то с запада. Ты отличаешься чем-то от них? Класны пераход да таго, каб расказаць пра Беларусь. Што, паглядзі, я размаўляю добра па-руску, але ты не думай, мы вельмі розныя. Што ёсць адрозненні. Чом? У наших культурных кодах, у наших традыцыях, у нашай гісторыі. Насамрэч, вы калісьці ваявалі з Расіяй. І мы таксама ваявалі в Беларусі з іншага боку, з захаду, і мы тут маглі б пасмяяцца па-сапраўднаму. Мы разом били москалей, да? Да, может, в разные часы. Я понял. Вот тогда им объяснили, что белорусы в
какой-то из ролей тоже участвовали в сожжении Москвы поляками в 1600 там каком-то году. Перших ролях. То есть мы жгли Москву после вас. Ну, може, я не став би так, Ну, то есть вы в каком, виказуватися. вы в каком Брутально году? виказуватися, але я б сказав, що у нас є своя складана історія у відносинах з Росією, і що Мгм. чимсь ми падобныя у тым сэнсе, што у нас былі свае канфлікты. Хоць гэта скончылася па-рознаму, канешне, але ты не менш. Просто просто мы это то, что вы сейчас сказали, что вот министерство не дорабатывает, возможно, ему не на чем дорабатывать. Да, то есть им реально вот нечего особенно сказать, потому что если ты обращаешься вот к медиа белорусским, книгам, поэтам, там, писателям, где бы ты ни рылся, там как бы такая, либо тебе напрямую говорят, что нас нет, либо тебе обещают, что мы придем. Да, опять же, я возвращаюсь к Кудовичу, как одному из самых больших, ну или к Владимиру Мацкевичу, уважаемому. Да, он тоже говорит, надо вот, это как Мара, это мечта, вот она случится. Быть послом мечты, вот, это как-то, как-то слишком, как-то занадто. И поэтому, поскольку нет вот, не на что опереться, мы просим вас какого-то анекдота, да, такого дипломатического, да, чтобы стало понятно, а на что же вы опираетесь-то? Там должно же быть что-то, на что вы опираетесь. Какая-то вот хард какой-то, да? То есть, если оно не сформулировано здесь писателями, писатели говорят, что нет, да? Если оно не сформулировано поэтами, там, философами, бла-бла-бла и так далее, то, а вы-то люди дела, да? Вы постоянно сталкиваетесь с людьми, у которых эти истории есть, причем они развитые, мощные, с корнями, даже у эстонцев каких-нибудь, и то она есть. Вот. И вам она по-любому нужна. Вы не можете без нее... Вот ты притащил человека в эфир, который работал... У него была профессия такая, что без нее обойтись... Он не может ее не знать. Иначе он совсем плохой дипломат будет. Да? И это просто как бы вся эта коммуникация. Намекаешь, что он не хочет выдавать секреты МЗС. Вот. И поэтому там, вот мы и просим вас какую-нибудь историю. Просто можете оставшиеся 10 минут, там, не знаю, анекдоты рассказывать, да, вот про Беларусь. Вот какие бы вот вам они нравятся, какие бы вы вот рассказывали бы. Вот. То, что вот про сожжение Москвы, на самом деле, как-то брутально. Это я придумал. С монголом. Это как-то брутальный слишком пример. А вот с японцем, хотя они тоже воевали. Можна шмат што расказаць пра Чарнобыль. Іх гэта ж зачэпіць. Праблема радыяцыі пасля Хірасімы, Нагасакі і пасля Фукусімы для іх вельмі блізкая. І больш таго, яны вельмі шмат рабілі для Беларусі, для того, каб ліквідаваць наступствы чарнобыльскай катастрофы. Увогуле можна сказаць, што ў Беларусі вельмі шмат класнай фактуры. Про гісторыю, про культуру, про нашыя адметнасці. Тое, што адбывалася ў 90-80-е, 90-е, Чарнобыль, вывад ядзернай зброі, тое, што мы дабравольна ад гэта адмовіліся, тое, што Беларусь найбольш пацярпела там у другой сусветнай вайне. Гэта ўсё такія факты, якія з нас робяць штосьці унікальнае. І калі ацэньваць тое, як успрымалі Беларусь на пачатку 90-х, то гэта было вельмі ўспрыманне Беларусі ў свеце, таму што мы былі такімі пацярпелымі, мы былі ахвярамі, нас трэба было шкадаваць, нам трэба было дапамагаць. Такой фактуры вельмі шмат. Яна вельмі цікавая, мы можам сябе параўноўваць з іншымі краінамі, з нашымі суседзямі. Праблема ў тым, каб гэта саставіць у адну прыгожую, класную маркетынгавую такі буклет, які б расказаў про Беларусь, вельмі цікава, каб гэта прываблівала людзей, каб ім хацелася б даведацца больш, каб яны сюды прыязджалі, каб яны цішлі ў Google хаця б там і даведваліся больш. Безумоўна. Там, напрыклад, самы такі класічны беларускі анекдот пра беларусаў, про адметнасці характару беларусаў, гэта гісторыя з цвіком, на якія садзяцца рускі, украінец і беларус. І кожны па-рознаму гэта ўспрымае. І беларус заканчвае гэта, можа, так і трэба. Што расказвае пра нашу цярплівасць, пра нашу адаптыўнасць. Можна на гэта адмоўна глядзець, можна на гэта станоўча глядзець, што мы не пераскокваем адразу нейкіх высноваў, мы не імпульсіўныя, мы хочам разабрацца ў сітуацыі, падумаць, ці нам гэта на карысць, ці насамрэч нам гэта шкодзіць. Хорошо. Просто, извини, последний, и все, молчу. Просто до этого вы, когда рассказывали историю, вы сказали про японцев, придумали историю, и про монгола, она звучала так: мы такие же, как и вы. Это тое, што нас аб'ядноўвае. Это тое, што нас звязвае. У нас шмат адрозненняў, і іх можна пералічваць бясконца, але давайте знойдем тое, что нас объединяет, то, что просто нас связывает. Вот ваша фраза о том, что Беларусь сядет на гвоздь, но не будет метаться, а попробует, сидя на гвозде, попробует разобраться в ситуации, понять, что это, и как к этому относиться, это хорошая история. Вот это и есть белорусский национальный день. Ну, есть другие варианты этого анекдота, когда белоруса повесили.
Ну да, претерпел. А он не умер, да. Да, а ён не памёр, говорит, як же ж так? Ну, павісеў да прывык. Я бадай што выберу гісторыю з цвіком. Так лепш прадаецца. Тым не менш, все ж таки, спадар Валер, вот вы узгадалі Вялікае княства Літоўскае, і тут я да вас у дадзеным выпадку як да беларуса, як да чалавека, ну, у якога ўсё ж такі ёсць вопыт дыпламата. Мне просто вот цікава. Зараз, калі глядзіш вот, ну, там, гісторыю Беларусі, вот, ці слухаеш наших чыноўнікаў, такое адчуванне, што гісторыя Беларусі пачалася там где-то, можа быць, 17-м годзе, потым працягнулася у 39-м годзе, потым ужо пачалася сапраўдная гісторыя, там, вялікая там айчынная вайна, як яна называецца, другая сусветная вайна. Вот. Ну, ужо цалкам гісторыя Беларусі пачалася з выбраннем Александра Рыгоровича і гэтак далей. І вот, ну, где-то там, можа быць, яшчэ ёсць скарына, где-то там вот прабягае вот так вот збоку, у прыцемках гістарычных, а больш такое адчуванне, што нічога і няма. Вот як яно, вот як з гэтым жыць, вот як з гэтым працаваць, і як гэта дастаць на паверхню, і ці трэба гэта даставаць? Ну, калі вы прааналізуеце тое, як сябе паводзяць беларускія дыпламаты за мяжой, пра што яны гавораць у кантактах са сваімі суразмоўцамі, замежнымі дыпламатамі ці палітыкамі, і тое, што яны гавораць у Беларусі, гэта дзве розніцы. І адрозненні вельмі істотныя. Там мы ганарымся сваёй багатай гісторыяй старажытнасці. Там мы рассказываем про конфликты з Россией, про войны, про 13-гадовую войну, про то, як Беларусь згубила полову своего насельніцтва, згубила своих самых кваліфікаваных, самых продвинутых людей. А тут мы про это молчим. Мы про гэта не говорим, потому что у нас есть вельмі важный фактор. Мы не хочам сапсаваць наши адносіны з вельмі важным партнёрам з Россией. Таму людзі валодаюць інфармацыяй. Дыпламаты в першую чаргу яны павінны адказваць на розныя пытанні пра гісторыю Беларусі і пра нашыя праблемы і пра нашы асаблівасці нашага характару, чаму так адбылася, што мы такія, лепш мы падумаем спачатку, мы не будзем праскокваць адразу да нейкіх высноваў. Таму безумоўна, калі мы чуем нейкіх чыноўнікаў, якія проста адмаўляюцца прызнаваць нават ці паказваць сваё няведанне, можа, гісторыі, гэта ганебна, гэта недапушчальна. І мы б хацелі б, каб гэтае прызнанне было больш такім выразным, відавочным. Але калі яны гэта робяць, то яны адпаведна павінны будуць перайсці да пытанняў, калі ў нас было столькі войнаў з Расіяй, калі ў нас было столькі канфліктаў. І ў той самы час у нас не было канфліктаў з Польшчай. У нас не было канфліктаў з літоўцамі. І у нас не было там міждзяржаўных канфліктаў з Украінай, напрыклад. Чамусьці вось у нас тут сябры, там сябры. А з Расіяй у нас былі гэтыя канфлікты. Чаму так атрымалася, што мы не сябруем з тымі, з кім мы не ваявалі, а сябруем з тым, з той краінай, з якой мы ваявалі столькі гадоў. Чаму так атрымалася? Чаму у нас адносіны такія разбалансаваныя? Таму гэтыя можа, падзеі лепш не закранаць увогуле, каб не адказваць на такія непрыемныя пытанні. Як з тым Касцюшкам? Калі мы будзем услаўляць Касцюшку, то мы павінны будзем расказаць пра тое, што быў Сувораў, які насамрэч задушыў тое паўстанне Касцюшкі, і што герой не Сувораў, а герой Касцюшка. І чаму у нас ёсць сувораўская вучэльня, а няма нічога прысвечана Касцюшку, які герой. Вось, таму я думаю, што это такая тактыка пазбягання вельмі складаных пытанняў і практычных крокаў. Калі ты даеш такі адказ, то павінна быць нейкая паслядоўнасць у тваіх думках і дзеяннях, а не проста нейкія дэкларацыі. Мне вот цікава, вот вы сказали про тое, что вот мы на подставе того, что ведаем з нашай гісторыі, ну, как бы можем прааналізаваць і патлумачыць, чаму вот у нас склаўся такі характар, там, ці гэтак далей. А вы можете патлумачыць, чаму у нас зараз такі стан з мовай беларускай? Я думаю, что это звычайная русификация. То вынішчалі лепшых, вынішчалі інтэлектуальную эліту. Мы зараз ведаем пра Якуба Коласа і Янку Купалу з тых гадоў. Але ці мы можам быць абсалютна ўпэўненым, што мы зараз чытаем лепшыя творы таго перыяду, што насамрэч лепшыя творы таго перыяду не былі знішчаныя разам са сваімі аўтарамі. І думаю, гэта магло пачацца яшчэ раней, падчас тых крывавых войнаў, калі вынішчалася насельніцтва, і звычайна ў войнах
у першую чаргу гінуць самыя актыўныя, самыя абароназдольныя, тыя, хто гатовы стаяць за сябе, стаяць за сваю краіну. Вынішчалі іх, тыя, хто гатовы быў здацца, тыя, хто гатовы быў паддацца, хто гатовы быў скласці зброю, тыя выжывалі. Гэта, магчыма, і прывяло да таго, што ў нас сфармаваўся такі вельмі цярплівы характар у беларусаў, што мы гатовыя цярпець, мы гатовыя паступацца сваімі інтарэсамі. Часам, калі паглядзець, як успрымаюць беларусаў на постсавецкай прасторы, то гэта заўсёды такое ўяўленне, што беларусы вельмі цярплівыя, спакойныя людзі, неканфліктныя, якія не будуць там чапляцца і біцца там за сваё імя. Яны гатовы саступіць хутчэй. А чаму так склалася? Магчыма, праз тыя самыя канфлікты, праз тое самае вынішчэнне, пра той самы адбор. Калі паглядзець на тых людзей, якія становяцца лідарамі нацыі, якія становяцца лідарамі нейкай грамады, там, вёскі, горада, гэта ўсё ж такі такая доўгая селекцыя. Такія людзі нараджаюцца, можа, 1 на 100, можа, 1 на 1000. Іх трэба берагчы, ім трэба даваць магчымасць сябе развіваць і паказваць. А такіх людзей вынішчалі, але ж не нараджаюцца кожны дзень. Магчыма, таму што у нас забівалі лепшых, адбіралі ў нас лепшае, таму беларуская мова у тым стане, якая зараз знаходзіцца. Вы хочаце сказаць, што это такая абарончая рэакцыя, што калі я буду размаўляць па-беларуску, то мяне могуць знішчыць. Зараз-то как бы вобразна, але так, могуць быць вялікія праблемы. А раней там могуць там у курапаты адвесці. Магу сказаць, што на беларускай мове размаўляць значна прасцей у Злучаных Штатах Амерыкі. Я са сваім сынам размаўляю па-беларуску, і я ніколі не адчуваю нейкіх тармазоў, я не аглядаюся па баках. Калі я прыязджаю ў Беларусь, я размаўляю з ім на вуліцы па-беларуску, то я часам магу злавіць на сабе погляды, такія здзіўленыя. Часам яны бываюць такі захапленне, а часам неразуменне. Для чаго табе это трэба? Ты што не можаш? Там ты выглядаеш на нармальным языку говоришь. Здаецца, што ты не з калгасу выйшаў, хаця насамрэч выйшаў з калгасу, чым ганаруся. І людзі могуць проста на гэта глядзець так, можа, не варожа, але так, без разумення. А табе гэта не трэба. Ты хочаш быць звычайным чалавекам, там, са сваім... Гэта маё, гэта мая мова, я хочу карыстацца, я не хочу, каб гэта вызывала нейкую рэакцыю ўвогуле. Гэта проста мой інструмент камунікацыі. А многім людзям, можа, не вельмі хочацца займацца гэтай справай і адстойваць сваё права размаўляць на мове кожны дзень, каб тебе там лавіць гэтыя позіркі ці лавіць гэтыя пытанні. Толькі самыя смелыя сёння в Беларусі могуць сабе дазволіць размаўляць на беларускай мове кожны дзень, у кожным асяроддзі там і не тармазіць. У такім выпадку, калі мы зараз гаворым пра нацыянальную ідэю, вот сённяшняя нацыянальная ідэя Беларусі, для яе пытанне мовы важнае ці не? Ці можа быць, вот паколькі яно такое балючае, яго не закранаць, фармуляваць нацыянальную ідэю, там, так мовіць, у абыход з такой спадзяваннем, што далей ужо, калі нацыянальная ідэя пачне развівацца, пашырацца, то і тады і моўнае пытанне сюды ўключым. Я думаю, што моўнае пытанне абсалютна важнае, але оно не адзінае абсалютна важнае пытанне для таго, каб сфармуляваць гэтую нацыянальную ідэю. Калі дазволіце, я перайду да свайго адказу на пытанне, што такое нацыянальная ідэя ў маім разуменні. Я думаю, што гэты адказ запісаны ў самім гербе беларускім пагоня. Пагоня сфармавалася як сімвал таго, што мы ўсе павінны стаяць адзін за аднаго. І што калі грамада падвяргаецца нейкаму нападу, там знешніх ворагаў і кагосьці ў нас забіраюць гэтыя знешнія ворагі, мы павінны ўсе сабрацца і адбіць сваіх. Мы павінны за сваіх стаяць. Мне здаецца, што гэта магло бы стаць адной з нацыянальных ідэй у Беларусі, але калі мы хочам, каб Беларусь развівалася, то мы не можам не ўсведамляць таго, што яна складаецца з людзей перш за ўсё. Гэта не будынкі, гэта не азёры, гэта не рэкі, гэта ўсё другасна, это вельмі важна, але это не першае. Першае гэта людзі, якія складаюць нацыю. Людзі, якія гэтую нацыю рухаюць наперад, раскрываюць свой творчы патэнцыял, які працуюць штодзённа. І на вялікі жаль, мне здаецца, што на сённяшні дзень беларусы адзін за аднаго не стаяць.
гэты сімвал пагоні, герба пагоня, які нас абавязвае стаяць за сваіх, абараняць сваіх, трымацца свайго. Мы пакуль што не жывем на тым узроўні, каб адпавядаць гэтаму сімвалу. Можа, это таму, што мы пакуль не нацыя? Я ўпэўнены, што мы нацыя, але мы нацыя, якая шукае сваіх адказаў на такія вельмі складаныя пытанні, як Максім сказаў, нацыя, якая, магчыма, праходзіць сваё нараджэнне. Мне здаецца, што любая нацыя праходзіць розныя перыяды, калі мы параўнаем грэкаў сённяшніх і грэкаў старажытных, гэта вельмі розныя нацыі. І яны праходзяць, італьянцы, там тыя самыя. Таму, мне здаецца, няма нічого такого супертрагічна ў тым, што мы шукаем зараз адказы на тыя пытанні. Мы выйшлі на новы гістарычны этап. Мы зараз незалежная краіна, памяняліся пэўныя абставіны навокал нас. Мы маем магчымасць зараз весці гэтую гутарку пра саміх сябе, хто мы такія. І тыя адказы, якія заставаліся шмат стагоддзяў без адказу, нам трэба зараз на іх шукаць адказы. Таму ваша перадача як ніколі актуальна. Вам дзякуй за гэта. Мне такая шалёная думка вот зараз нарадзілася, як нам выправіць усю сітуацыю з Беларусью, з беларусамі. Вашыя словы пра тое, што вот вам прасцей размаўляць па-беларуску ў ЗША, можа быць, і там паўнавартасным беларусам прасцей сябе ў ЗША адчуваць. Можа быць, беларусам трэба ўсім узяць і пераехаць у ЗША, і там гадоў 40 па пустынях гэтых амерыканскіх бадзяцца, ну, а потым, можа быць, вернемся, і як вот Ізраіль, вот так і адродзімся. Я думаю, што калі мы вернемся, то тут уже будзе зусім іншая краіна. Ці будзе тая Беларусь. Ну, выбачайце, там таксама была зусім іншая краіна. Адваявалі. Праўда, што, але зараз шмат беларусаў едуць у Злучаныя Штаты і бадзяюцца там гадамі і шукаюць сябе і рэалізуюць сябе, і ўсё іх там у пэўнай ступені добра ці не вельмі добра. Але ну, яны ж не шукаюць там сябе беларусаў, яны проста шукаюць нейкая кавалка хлеба з маслам. Бывае такое, што шукаюць сябе як беларусаў, шукаюць сваю ідэнтычнасць, пытанні пра тое, хто яны такія. Не магу сказаць, што гэта павальна так, але ёсць людзі, якія едуць за кавалкам калбасы ці хлеба. Ёсць людзі, якія шукаюць свой уласнай рэалізацыі, якім проста тут не хапае кіслароду у Беларусі, якім мы хочам усе жыць цікавым жыццём, але нават самыя таленавітыя ў Беларусі могуць проста загінацца. І яны проста могуць не знайсці сябе. Ці патрапіць у такія абставіны, калі табе выпісаны вучы білет, і ўсё. І цябе ніякіх варыянтаў больш не застаецца. Такім чынам вы прапаноўваеце ўсё ж такі беларусам на 40 гадоў не сыходзяць у пустыню? Я ўсё ж такі маю надзею, што гэта не трэба рабіць, а трэба штосьці рабіць у самой Беларусі. Нацыянальную ідэю ўсё ж такі варта шукаць дзесьці, ну я не ведаю, там за мяжой ці ўнутры Беларусі, ці чакаць, пакуль там нам з космоса нешта прыйдзе, прысніцца? Безумоўна, толькі ў Беларусі. Трэба вывучаць, заўсёды вывучаць досвед іншых краін, вывучаць філасофію, вывучаць гісторыю, культуру, насычацца гэтым, узбагачацца гэтым, але ўсе адказы тут паміж намі, паміж беларусамі, трэба размаўляць адзін з адным. Вельмі важна, каб дыялог гэты усталёўваўся, ён развіваўся, каб задавалі адзін аднаму нават складаныя пытанні і непрыемныя пытанні, і крытыкавалі адзін аднаго, але каб гэта было пажадана ў канструктыўным плане, конечно, каб мы рухаліся кудысьці праз гэты дыялог. Тое, што мне заўважна з-за мяжы, тое, што дыялогу не так шмат у Беларусі на сённяшні дзень. Вельмі часта размаўляюць самі сабой. Лідары думкі, журналісты, эксперты, палітолагі. Няма абмену меркаваннямі, няма крытыкі, взаемнай крытыкі, некае жаданне выйсці на паразуменне у вялікіх ці малых пытаннях. Таму дыялог такі, і ваш дыялог на сённяшні дзень, ён такім у аднабаковым плане праходзіць. Вы расказваеце, вы апытваеце людзей пра іх меркаванне, пра нацыянальную ідэю.
было б цікава паслухаць, пабачыць нейкі адказ на вашу ініцыятыву. Можа, нехта нешта зробіць лепш ці па-іншаму. І гэта будзе адказам. У іншым фармаце, можа быць, ці штось такое. Але было б цікава, каб гэты працэс быў не такі, там, шмат паралеляў, якія ідуць в адным кірунку, але каб яны ўсё ж такі датыкаліся. Ну, я не ведаю, там, здаецца, спутнік спрабаваў нешта зрабіць, выпускі 2 праграмы яны, здаецца, зрабілі і нешта больш не чуваць. Але я вярнуся, вот Зянон Станіславович Пазняк прывёз нацыянальную ідэю ад Пазняка менавіта са Злучаных Штатаў і, можна сказаць, падгледзеў яе ў Трампа. Пераклаў просто яго лозунг і сказаў, і па-беларуску зараз павінна быць нацыдзея такая. Беларусь перад усім. Ну вот, трампаўскі такі. Я зараз буду катэгарычна не дыпламатычным. Я не прыхільнік Трампа ўвогуле. Болей за тое, я лічу, што Трамп і Лукашенко гэта людзі з аднаго поля. І іх метады, іх погляды, іх памкненні, іх мэты вельмі і вельмі падобнае. Мне дзіўна тое, што Пазняк не можа разабрацца, з майго погляду, у вельмі відавочных рэчах, і што ён бярэ Трампа за мадэль палітыка для Беларусі. Я катэгарычна адхіляю яго прапанову пра тое, што Трамп і яго лозунг могуць быць прыдатныя для Беларусі. Беларусь перад усім, вам такая нацыдзея ідэя не падабаецца? Яна проста нерэалістычная. Беларусы не такія. Беларусы ніколі не скажуць мы перад усім. Беларусы на сённяшні дзень сфармаваныя як людзі, якія спачатку дастануць гэты цвік і падумаюць, што адбываецца. І яны падкладуць суседу ціхонечка. Хто іх ведае, можа як украінцы зробяць. Але беларусы слухаюць, яны ўмеюць слухаць, яны ўмеюць браць лепшае. Я не бачу ў беларусах менавіта такога драйву, каб стаць понад усім и понад усими. Слушайте, а вот того, что вы сказали, вот сейчас вы говорили про белорусов, и до того, когда вы говорили про погоню, правильно я вас понял, для вас национальная идея Беларуси, вот проект Беларуси, это, в общем, обычное гражданское общество, вот как его вот описывают на всех этих демократических форумах. То есть люди, которые активно интересуются политикой, активно голосуют, следят за тем, что происходит в парламенте, следят за тем, что происходит в обществе, постоянно вступают в многочисленные всякие союзы, которые помогают им улучшать свою жизнь, доверяют друг другу. Только все, вот это вот все, вот обычная модель, да, только на белорусском языке и здесь. Не абавязкова. Па-першае, я з павагай і шанаваннем ставлюся да тых беларусаў, якія размаўляюць па-руску. Окей, на белорусском и русском языке, но здесь. В общем, обычная стандартная вот модель взаимоотношения в обществе, которая считается правильной, там, в соответствии, согласно там, всем этим социологам, вот, экономистам современным, да, вот как Эстония, да, там, все голосуют, все за всем следят, все быстро и активно реагируют на случаи несправедливости, все друг другу помогают. И, в общем, это есть гражданское общество, это есть, в общем, национальная идея, только в Эстонии она на эстонском, а здесь та же самая универсальная модель постоянной взаимопомощи, постоянной взаимодоверия, да, обмена благами для того, чтобы всем как можно быстрее стало лучше. Да, это, в общем, и есть национальная идея. Я вас правильно понял или нет? Или... Такое ощущение, что ты вот зараз либертарианство тут проповедуешь. Не, либертарианство — это если я всех, я сам за себя. А тут как бы наоборот, это коммунитет. Вот не надо про коммунизм ничего. Не, коммунитаризм. Так, яна можа падацца левай. Гэта ідэя кшталту мы все роўныя, мы павінны адзін аднаго падтрымліваць у самых розных абставінах. Але я не казаў пра грамадзянскую супольнасць, я казаў пра тое, каб гэта было ў цэнтры мыслення самой дзяржавы. Каб мы імкнуліся да таго, што мы ствараем умовы для чалавека быць самім сабой, каб раскрываць свой творчы патэнцыял. Мы можам, конечно, зрабіць нацыю, як і сёння, нацыю супрацоўнікаў, працаўнікоў, якія працуюць, якія робяць нейкі прадукт, якія рухаюць эканоміку наперад. Я гавару пра тую сістэму, дзе беларусы ствараюць нейкія умовы, ствараюць прыдатныя умовы для того, каб развівацца, каб раскрываць сябе. Таму што менавіта творчы патэнцыял дазваляе грамадству развівацца эканоміцы. Калі казаць пра нашых лідараў, мы таксама нашых лідараў не абараняем на сённяшні дзень. Вельмі важна
дазваляць стварацца гэтай праслойцы лідараў, людзей, якія мысляць нестандартна і выходзяць за гарызонт таго, што звычайны чалавек бачыць і хоча зрабіць. За вось гэтыя годы панавання Лукашэнкі ў Беларусі атрымалася так, што ў нас не засталося лідараў. Фактычна, мы калі думаем пра магчымыя парламенцкія ці прэзідэнцкія лідары, мы не можам спыніцца ні на водным прозвішчы і сказаць, я хочу галасаваць за гэтага чалавека, бо я ведаю, што ён робіць. Так зрабілася не таму, што ў нас скончыліся лідары, і так не зрабілася таму, што Беларусь абяднела на таленавітых людзей. А так стала таму, што тыя лідары, якія былі, іх ці знішчылі, ці паламалі, ці выгналі з краіны. А тыя людзі, які маглі бы стаць лідарамі, яны выбіраюць не станавіцца імі, таму што так, пры ўсіх іх талентах яны могуць сабе зарабіць на жыццё іншым шляхам. Яны проста баяцца зараз выйсці на першы план і стаць кімсьці, кінуць выклік гэтай сістэме. Таму гэтая ідэя таго, што мы павінны стаяць адзін за аднаго, яна на гэтым этапе менавіта пра лідараў, пра тых людзей, якія могуць нас вывесці на новы ўзровень, каб мы іх заўважалі, каб мы іх падтрымлівалі, а тыя людзі, якія трапляюць у бяду, каб мы ім дапамагалі з гэтай бяды выбрацца. Каб гэта сапраўды мы бачылі на мінулых выбарах, калі людзі траплялі ў турмы, мы адварочваліся проста. Мы дапамагалі чымсьці там, дзе капейкай, дзе словам, дзе справай, пратэстам, але мы вельмі хутка забывалі пра тое, што гэтыя лідары насамрэч церпяць за нас, за ўсіх. І вельмі складана чакаць таго, што новыя лідары захочуць стаць такімі ахвярнымі авечкамі і пойдуць наперад, ведаючы, што народ іх насамрэч не падтрымае пасля. Такім чынам, вы вот сказалі пра гісторыю, што кожны беларус павінен быць такім дыпламатам за мяжой, дзе можа спакойна гаварыць і ведаць усю сваю гісторыю сваёй краіны, айчыны, мова, традыцыі, культура. Гэта ўсё ж такі, вот я вяртаюся да гэтага пытання, павінна быць складнікамі нацыянальнай ідэі? Безумоўна, павінны быць, але немагчыма выстраіць такую іерархію, што вот першы, другі, трэці, пяты, 10 нумар. Магчыма, ёсць нейкія там першая, другая, трэцяя. Гэта ўсё проста падмурак. Гэта вельмі важны падмурак, так. Да. А потым на ім, на гэтым падмурку стаіць нацыянальная ідэя. Так вот, ваша нацыянальная ідэя, асабістая, вот як бы яна гучала? Вот тое, што стаіць на гэтым падмурку. Мы павінны стаяць за сваіх. За кожнага і за ўсіх мы павінны ствараць умовы для развіцця кожнага і ўсіх. Мы павінны думаць пра правы, пра свабоды кожнага і ўсіх. Мы будзем паважаць свабоды адзін аднаго і мы будзем чакаць такой самай павагі на свой адрас. Я думаю, што пагоня гэта ўсё увасабляе ў сабе. В общем, взаимность. Взаимное доверие, взаимная помощь, взаимное понимание, взаимность. Национальная идея – взаимность. Лірык. Гэта можна так бадай што скампанаваць у адно слово. Это адзін з варыянтаў. Будь взаимным. Думаю, што ўсё ж таки тут вот няма нейкага такого баявога духу. Я говорю, будь взаимным. Сама пагоня вельмі баявая. Таму што калі ўсё ж таки, вот як было сказана, там нейкія там звонку ворагі захапілі, так, вобразна кажучы, некага вот з нашых, мы ж павінны умець адбіць гэта. Так, безумоўна, гэта вымагае барацьбы, гэта вымагае ахвярнасці нейкай. Калі стаяць за сваіх, то тут патрабуецца і смеласць, і мужнасць. Беларусы сёння, яны здольныя на гэта? Пакуль што не дэманструюць гэтага. Я думаю, што яны здольныя, але яны гэта не робяць. Яны выбіраюць гэта не рабіць. А па розных прычынах, якія мы можам доўга пералічваць, але на вялікі жаль мы сёння не адпавядаем сімвалу пагоні. Вы працавалі, калі працавалі в МЗС, былі дыпламатам, вы працавалі пад чырвона-зялёным сцягам. Ўсё ж такі узгадваеце колькі разоў пагоню, сцяг, сімволіка, яна мае значэнне, якое яна мусіць быць?
можа быць пагоня і зялёны-чырвоны сцяг. Цікава, што калі я працаваў у МЗС, у мяне на стале стаяў сцяжок з бел-чырвона-белым сцягам. Таму я працаваў так, пад чырвона-зялёным, але тым не менш бел-чырвона-белы сцяг у мяне таксама прысутнічаў у працы. І дарэчы, ён успрымаўся нармальна, нават на ўзроўні кіраўніцтва міністэрства. Ніхто мяне не выганяў з кабінета. Калі я пісаў лісты, там, нейкую карэспандэнцыю па-беларуску, это таксама успрымалася збольшага нармальна. А на сённяшні дзень мы маем тое, што маем. А калі я бачу чырвона-зялёны сцяг за мяжой, то я не адварочваюся і ў прысутнасці іншых людзей, які нічога не ведаюць пра гэтую падаплёку. На таго, што ў нас адбылася такая складаная гісторыя з сімволікай, я не буду казаць штосьці адмоўнае, штосьці негатыўнае гэтым людзям. Магчыма, калі мы будзем трохі больш знаёмыя, я магу расказаць пра гэтыя асаблівасці. Але гэта сімвал маёй дзяржавы, я павінен яго паважаць. І калі прыйдзе час, я спадзяюся, што такі час прыйдзе, і вернецца бел-чырвона-белы сцяг, вернецца пагоня, то чырвона-зялёны сцяг займе сваё пачэснае месца дзе-небудзь у музеях. Яго ніхто не будзе рваць, калі яго будуць здымаць з флаштоку, галоўную флаштоку краіны. Яго здымуць акуратна, пачэсна вернуць у музей. Ну, значит, не маў Цеценкова на кожную так перыяд гістарычнай змены. Тым не менш, вот калі мы раней там казалі, вот хтосьці фармуляваў сваю нацыянальную ідэю, ну, сваё бачанне нацыянальнай ідэі, і мы казалі, вот хто яе павінен прыняць? І казалі, ну, найперш там эстаблішмент, нейкія лідары думкі, а там народ ужо пацянецца за гэтым. Але вот такое адчуванне, што вот вашу нацыянальную ідэю менавіта павінен прыняць увесь народ. Бо як жа ж можна стаяць за сваіх, калі вот гэты скажа, а я пастаю збоку за сваіх. Ну так, атрымліваецца, што так. Гэта наша адказнасць, наша краіна, наша адказнасць. І калі гэта нацыянальная ідэя, то яна не можа быць ідэяй там групы нават самых лепшых і інтэлектуальна прасунутых лідараў думкі, але яна павінна рэзаніраваць з усім грамадствам. Яна павінна быць зразуметая на шырокім такім узроўні. З іншага боку, в прынцыпе, нармальная ідэя. Вот мы, знаешь, пыталіся ў таго ж самага Дубаўца, вот як вот вы са сваёй нацыянальнай ідэяй маглі бы прыйсці да трактарыста на полі і сказаць яму запражы д'ябла. І што вот ён скажа? Сядзе на сраку ад здзіўлення і не будзе ведаць, што сказаць. А прыйсці з такой нацыянальнай ідэяй да трактары... Помоги механизатору. Помоги доярке. Да трактарыста Пеці. І ён скажа, будеш бараніць свайго? Да я за Васька любому зуб... Не, ну это как-то агрессивно. Будешь помогать соседу? Соседке. Соседке? Да, ну соседке, да, буду. Все, вот национальная идея. Выдатная нацыянальная ідэя, а самае апошняе, вот калі мы ўзброіліся гэтай нацыянальнай ідэяй, увесь беларускі народ, вот і потым стане і скажу, мы згодныя, да, а вот што нам гэта дасць па выніку? Вот чым можна захвоціць? Вот мы згодныя вот прыняць это ўсё, дзейнічаць, жыць у адпаведнасці таму, што у будучым у нас што будзе? У нас будзе свая краіна, дзе людзі будуць паважаць адзін аднаго, дзе годнасць чалавека будзе на першым месцы, дзе мы зможам рэалізоўваць сябе так, як нам хацелася б. Это не азначае, што мы павінны ствараць нейкія цяплічныя умовы адзін для аднаго. Калі ласка, ты можаш дабіцца ўсё самастойна, але ва ўсякім разе цябе ніхто не будзе біць па руках, і ніхто не будзе цябе за гэта караць, каб ты хацеў быць самім сабой. Там будзе немало складаных пытанняў. Было б немало складаных пытанняў, канешне, але я думаю, што калі такая краіна рэалізавалася б, яна ва ўсякім разе людзі, калі б яны бачылі адзін аднаго на вуліцы, то это была б нармальная рэакцыя людзей, якія адчуваюць прыналежнасць да адной грамады. Мы адныя людзі, мы не абавязкова павінны жыць адной сям'ёй, але тым не менш мы адзін аднаго разумеем. І самае галоўнае гэта павага і павага да годнасці адзін аднаго. Вот прыгожа, але вот месца халадзільніка дзе вот в этом вашым прыгожым расказе? Месца лядоў не маецца на ўвазе. Да, усе ж думаюць, ну вот я зраблю вот это, таму што ў мяне потым, ну да, это вот правы, там свабода, это добра, но зато ў мяне будзе поўная лядоўня, там кілбаскі, там нарэзкі і гэтак далей. Гэта ідэя? А хто створыць працоўныя месцы?
дзяржава не стварае працоўныя месцы больш. Ствараюць працоўныя месцы людзі, якія з'яўляюцца прадпрымальнікамі, бізнесменамі, якія ўмеюць рызыкаваць, якія не баяцца ўзяць ініцыятыву і зрабіць нешта абсалютна новае. Гэтыя людзі ствараюць для сябе тую самую лядоўну, напаўняюць яе і дазваляюць іншым людзям стварыць такую самую. Ці калі ты хочаш стварыць сабе лядоўню там за мяжой, хочаш паехаць павучыцца, пасля вярнуцца, ці ўвогуле там працаваць у іншых умовах, гэта твоё права павінна быць. І людзей ніхто не павінен у гэтым стрымліваць. Але менавіта людзі, якія вольныя, разняволеныя, якія адчуваюць, што іх не гнабяць, што іх не падсякаюць, а іх падтрымліваюць і разумеюць, тыя людзі раскрываюць свой творчы патэнцыял. Тыя людзі становяцца лідарамі свайго жыцця ў першую чаргу. Дзякуй вялікі. Такім чынам, апошняе слово, так бы мовіць вам, 2-3 словамі яшчэ раз сфармулюйце нацыянальная ідэя ад Валерыя Кавалеўскага. Перш за ўсё я хочу падзякаваць за запрашэнне. Мне вельмі прыемна стаць часткай гэтай ініцыятывы, якую вы распачалі. Лічу, што яна вельмі важная для нашай краіны, для нашай грамадскасці. Я спадзяюся, што яна будзе падхоплена іншымі і будуць нейкія контрініцыятывы. Што да майго ўласнага меркавання пра тое, што такое нацыянальная ідэя, гэта тое, што закладзена у паняцці герба пагоня, беларускага герба. Гэта тое, што мы павінны стаяць за сваіх, тое, што мы павінны ствараць умовы для развіцця кожнага і ўсіх, што узаемная павага, годнасць чалавека, яны павінны прызнавацца, і гэта будзе пачаткам і роўнасці ўсіх перад адным і перад законам. Стаяць за сваіх. Я 2 словамі, як па-французску так сфармуляваў. Валерый Кавалеўскі, былы беларускі дыпламат, Максім Гаруноў, дзейсны панаехаўшы філосаф, Зміцер Лукашук і падарунак ад нас і нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Вось такі кубачак з надпісам «Беларусь, будете у ЗША», у сваёй таемнай арганізацыі, паставіце на стол і будете горда піць з яго, не забываючы пра радзіму. Шчыра дзякуй. Ідэя X на Еўрарадыё.